jak kolgoda, grzech do serca wkroczył. Serce poranione płacze każdej nocy. Grzech z miłością Bożą ciągle walkę toczy. Ja niby ptak o połamanych skrzydłach, polecieć chcę, nie mogę. Kodeks канонічного права з ксяндзом Дмитрием Пухальським. Хвала Христу, вітаю вас, наші дарагія радыёслухачы, вітаю таксама тых, хто цяпер нас беспасрэдна аглядае нашу трансляцыю у Фейсбуку, УКонтакце, альбо таксама на нашай старонцы radiomaria.by. Беспасрэдная трансляцыя і таксама тутай наша аўдыцыя таксама беспасрэдная. Гэта азначае, што ў кожным моманце кожны з вас мае магчымасць патэлефанаваць да нас тутай у студыю дзеля таго, каб, быць можа, задаць пытанне альбо таксама падзяліцца нечым сваім. Узгадаю толькі нумары тэлефонаў. Нумар Велкома плюс 375 44 513 73 97. Наступна гэта нумар МТСу плюс 375 33 673 09 73. Чарговы нумар гэта нумар гарадскі плюс 375 17 399 17 21. Існуе таксама другі гарадскі нумар, гэта плюс 375 17 364 69 64. Да нас таксама можна патэлефанаваць альбо таксама напісаць праз Skype, гэта Радіо Марія Бай, альбо таксама праз Viber, які замацаваны за нумарам Велкома плюс 375 44 513 73 97. Сёння, як кожную пятніцу ў 16 гадзін, у нас у гасцях ёсць ксёндз Дмітрый Пухальскі, і мы менавіта, так як заўсёды ў пятніцу а 16 гадзіне, разважаем, размаўляем на тэму права кананічнага. І мы на працягу апошніх такіх сустрэч разважалі на тэму сакраменту споведзі. І сёння, працягваючы гэты тэмат, дакранемся да трохі іншых рэчаіснасцях, злучаных сакраментам споведзі, аднак трохі іншых. Похвалёны Езус Христос. Навекі вечныя. Ксёндз Дмітрый, што мы сёння дакранемся тады? Сёння дакранемся да таго, што называецца адпустамі. Слова, якое, можа, вельмі часта мы чуем у практыцы касцёла. Таксама ёсць паняцце парафіяльны адпуст, напрыклад, у Буцлаве кажуць буцлаўскі фэст ці буцлаўскі адпуст. Да? Што это такое? Бо сапраўды гэтае слово, яшчэ раз паўтаруся, ужываецца даволі часта, але ці да канца ўсе маюць свядомасць, што такое адпуст, за каго яго можна ахвяраваць і наогул у чым ён выражаецца. Таму што мне так адпуст нейкім чынам толькі асацыіруецца, калі я чытаў старыя манаскія такія прыпісы, як рабіць піва, то там было такое слово «адпуст піва», то значыць, каб не разарвала бочку. Можа і таксама лічыць, але больш таго, калі паглядзім на рускае тлумачэнне гэтага слова «індульгенцыя», і са словом «індульгенцыя» ўжо звязана многа розных павер'яў, многа розных апавяданняў, баек, можа, пачынаючы ад таго, што касцёл за грошы прадае там гэтай індульгенцыі, збаўленне. За грошы прадае збаўленне, што за грошы можна атрымаць нейкую спецыяльную ласку, пасля нешта ты можна зрабіць, карацей, купіць месца ў небе. Так, можна і так купіць месца ў небе. Цікава, колькі грошаў каштуе? Не дарма. Што самае цікавае, пан Езус нас адкупіў дарма, і гэта касцёл пастаянна аб гэтым навучае, пастаянна паўтарае, і можа чалавеку цяжка у гэта паверыць. Так што ж тады такое індульгенцыя? Індульгента ці адпуст. Звернемся да кодекса кананічнага права. І такая самая дэфініцыя ёсць у катэхізме касцёла каталіцкага, бо гэта два дакументы аднолькавыя, даюць аднолькавую дэфініцыю гэтаму паняццю. Дык канон 992 гаворыць, што адпуст – гэта адпушчэнне перад Богам часовага пакарання за грахі, ужо адпушчаныя ў тым, што датычыць віны, які вернік адпаведным чынам дыспанаваны атрымоўвае на дакладна ўсталяваных умовах праз дзеянне касцёла, які, як распарадчык збаўлення, аўтарытэтна распараджаецца скарбніцай заслуг Хрыста і святых і прымяняе яе.
Вось такая дэфініцыя, трошки закручаная, Ну, я бы сказаў, моцна. моцна закручаная. Зараз патрошку попытаемся в это ўвайсці. Паглядаць ўсё ж такі, што такое адпуст. І, можа, першая частка гэтай дэфініцыі – гэта адпушчэнне перад Богам часовага пакарання за грахі, ужо адпушчаныя ў тым, што датычыць віны. Іначай кажучы, ёсць віна, а ёсць пакаранне. Так. І тут трэба моцна распазнаць і разрозніць, што святар, калі спавядае, ён адпускае Ён пускае віну. віну. Так. Але пакаранне ён не даруе. Так, так, потому что пасля кожнага, то есть адпускаюцца грахі, так, мы говорим, адпускаюцца грахі, але тут таксама варта помніць, мы об этом таксама уже казалі ў адной з мінулых перадач, застаецца тое, што называецца наступствам граху. Да, то есть, бо кожны грэх ён носіць непарадак, уносіць нелад у адносіны паміж чалавекам Богам, паміж чалавекам і супольнасцю чалавечай людской, і таксама паміж чалавекам самім сабой, скажем так, да, то есть, бо грэх не так проста бярэцца на споведзі адпусцілі, ўсё зусім ніякага наступства гэтага граху няма. Я недавно чытаў одну такую канферэнцыю аднаго польскага біскупа, які вельмі файна ту рэч тлумачыць. І он піша так: калі б это было так все проста, што мы саграшылі, паспавядаліся і зусім нічога не асталося, была б трагедыя. Бо і можа часамі вельмі добра, што чалавек памятае тое зло, якое грэх у яго жыцці можа зрабіць. Напрыклад, калі здарылася здрада у сям'і, вельмі добра, што муж памятае, чым это можа закончыцца. Да, ён, пан Бог яму прабачыў, жонка таксама прабачыла, вось, але ён памятае, чым гэта можа закончыцца. Таксама розныя нашы іншыя грахі, вельмі добра, што чалавек памятае, чым яны могуць закончыцца, да? Што можа замесці. То есть гэта вось пакаранне часовае, да, наступствы граху, яны ў любым выпадку астаюцца. То значы, калі я, напрыклад, адсяку сабе руку, ёсць магчымасць яе вылечыць, то значы, каб яна не прыносіла мне шкоду, гэтая рана, але наступствам таго, што я зрабіў, з'яўляецца адсутнасць рукі. Ну, напрыклад, адсутнасць рукі, так. Не гледзячы на тое, што яна не крывавіць ужо і так далей. Таксама і з грахом. У споведзі святар прабачае грахі, але наступства граху яно застаецца. І цяпер отпуск па сутнасці гэта з'яўляецца ліквідаванне гэтага наступства. Ліквідаваннем наступства. Па сутнасці тое, што чалавек, за што чалавек павінен выцерпець у чыстцы, як гаворым, да? Вось, бо у чысці на чым палягае, да? То есть чалавек... На тое, што напраўляе вось гэтыя наступствы. Тое, што ёсць. Па сутнасці, як кажуць тэолагі, лечыцца ад свайго эгаізму. Таксама я не прачытаў, мне вельмі спадабалася. У чыстцы чалавек, да, ён ужо будзе збаўлены, але ён вылечваецца ад свайго эгаізму. Дапаўняецца тая пустка, якая падчас граху паўстае ў самім чалавеку. Вось, але якія яшчэ вось адпусты могуць быць? Які? Зараз будзем казаць адпусты. Адпусты поўныя, адпусты частковыя, так? Але далей што пра адпусты? Бо мы ж такі першую частку дэфініцыі сказалі, да? Адпуст, які вернік адпаведным чынам дыспанаваны, атрымоўвае на дакладна ўсталяваных умовах праз дзеянне касцёла. Вернік. Гэта кранаецца тады толькі вернікаў, толькі хрысціянаў, толькі католікаў. Канешне. Ніхто іншы, акрамя католікаў, не мае... Тут мы говорим про каталіцкі касцёл. Каталіцкі касцёл, так. Каталіцкі касцёл. Вось, і натуральна, што касцёл каталіцкі дае такую ласку вернікам, каталікам атрымоўваць такі адпуст. Але каталікам рытуалаў розных? Не абсолютно не важна якога абраду. Каталікам тыя, таму што гэта ўлада дадзена апостолу Пятру, і тыя вернікі, якія знаходзяцца ў лучнасці з апостолам Пятром, якія прызнаюць яго на верхавенства, да, то есть прызнаюць уладу рымскага біскупа, таму што менавіта рымскі біскуп, ну, больш дакладна апостальская сталіца, таксама яны вызначаюць умовы, на якіх адпусты могуць быць удзеленыя. Да, то па сутнасці касцёл тут мае пад уладу над адпускамі. Так, чаму? Таму што далей дэфініцыя гаворыць касцёл як распарадчык збаўлення, так? Вось распараджаецца скарбніцай заслуг Хрыста. Да, то есть, звяртаючыся да фрагмента Евангелия, да, калі Езус гаворыць Пятру, даю табе уладу ключоў, што звяжаш на зямлі, будзе звязана ў небе, што развяжаш на зямлі, тое будзе развязана ў небе. Да, то есть, касцёл выкарыстоўвае вось гэту уладу, якую даў яму пан Езус, да, для таго, каб зноў-такі даць чалавеку гэтую ласку.
даць чалавеку ласку, ну і набліжыць чалавека да збаўлення, бо па сутнасці гэта з'яўляецца асноўнай задачай касцёла, да? Дапамагчы чалавеку ісці па гэтай дарозе да збаўлення. Да? І вось далей гаворыць так, што адпуст бывае частковы або поўны у залежнасці ад таго, якім чынам ён вызваляе часовага пакарання за грахі, часткова або поўнасцю. Вось вельмі часта ўзнікае такое паняцце, што поўны адпуст можна атрымаць за тое, за сёе. Што значыць поўны адпуст? Да? То есть поўнасцю чалавеку прабачаецца ўсё гэта часовае пакаранне поўнасцю. Да, то есть чалавек, скажем, мы верым, што калі мы ахвяруем адпуст за памерлых, то чалавек поўнасцю ачышчаецца ад усяго тага і ідзе ў неба. І вось цяпер тое вельмі важную рэч вы ўзгадалі, ксёндз Дмітрый, за памерлых. Бо дараванне він гэта толькі жывым пры споведзі. Так. А вось дараванне наступстваў ёсць магчымасць таксама і для памерлых выпрасіць. Таму што я ўжо казаў, яны знаходзячыся ў чыстцы, да, яны менавіта за гэта і адпакутоўваюць там, да. Канешне, мы не можам ведаць, што ў чыстцы, хто не ў чыстцы. Гэта ўжо таямніца. Вось, але наша малітва і наш адпуст ніколі не прападзе так проста. Ніколі не знікне, да. У скарбоначку мы ўкінем. Так, у скарбоначку ўкінем. Калі не нашым блізкім, за каго мы хочам, пан Езус перанакіруе, каму будзе патрэбна, да. Вось, але напэўна гэта так ёсць, да. То есть напэўна гэта таксама адзін з элементаў нашай веры. Які мы таксама, да? То есть адпуст таксама можа быць частковы, да? То есть не поўная, а нейкім чынам дапамагаем чалавеку. Па сутнасці кожная наша малітва з'яўляецца ў пэўным сэнсе частковым адпустам. Кожны ружанец, кожнае літанне, кожнае нейкае іншае малітоўнае дзеянне. Да? То есть, таму што кожная наша малітва, якую мы ахвяруем, напрыклад, за памерлых, мы трошкі набліжаем да іх збаўлення, для іх збаўлення. Я ўзгадаю толькі той момант, што ў гісторыі развіцця ідэі адпустаў у касцёле былі моманты, калі касцёл не кранаўся якаснасці адпусту, але вось не чарговасці, а даўжыні адпусту. Так. І за кожную малітву, напрыклад, было 5 дзён адпусту, год адпусту, 10 гадоў адпусту. Ад гэтага адышлі ў сувязі з тым, што няма магчымасці палічыць час. Так, у вечнасці у Пана Бога часу няма. Таму тут такая, быць можа, толькі якасць адпусту ўваходзіць у гэтым моменце. Так. Ну і наступнае, то, што мы ўжо трошкі казалі, што адпуст можа чалавек ахвяраваць альбо за самога сябе, альбо за некага з памерлых. То есть няма магчымасці ахвяраваць адпуст за некага жывога. А вось чаму? Таму што гэта па сутнасці чалавек пакуль жыве на гэтым свеце, ён сам мае такую магчымасць за сябе ахвяраваць. То есть ён сам робіць пэўныя выбары. Хоча ён тым карыстацца ці не. Ён схадзіў да споведзі, напрыклад, ці хоча ён трымаць гэта дараванне часовага пакарання, ці не хоча. Гэта ад яго залежыць. І тут таксама праяўляецца пэўная даросласць чалавека, адказнасць чалавека за свае учынкі. Вось. Канешне, можа, матулям хацелася там за сваіх дзетак усё паахвяраваць. Яны могуць маліцца. Так званыя частковыя адпусты, напэўна, будуць нейкія. Вось, ну, але пра поўны адпуст. Таксама, каб не было, што чалавек, не знаю, добра, вы за мяне маліцеся, я буду жыць як хочу, а вы маліцеся. А вы маліцеся. Гэта як да мяне прыходзіць маці, прыходзіць дзіцё і кажа, што дзіцё памерло, трэба хаваць, а маці ж была добрай каталічкай, а то, што дзіцё ўвогуле ў касцёл ніякай супольнасці не мела, не столь і важна. Хаваць кого-то, бо яго жонка была пабожная, там, ці маці, ці яшчэ хто-небудзь. Добра, дзякуй Богу, што была, але сам чалавек то, што рабіў. Поэтому таксама, каб да касцёла да адпусту не падыходзіць з такім меркаваннем, што вось, як ёсць такая магчымасць, трэба нешта з гэта нейкім чынам скарыстацца з гэтага, але каб мне нічога не рабіць. Як часамі людзі ў касцёл прыйдуць, там пару рублёў дасць, памаліцеся за мяне, а вы будзеце ім, а навошта, я ж вам заплаціў, вы маліцеся, это ваша работа, да? Мне ўзгадваецца анекдот, калі была такая ситуация, что жонка кажа мужику, хоть на імшу, он кажа, не-не-не, ідзі за мяне памолішся. Вось. Отпуст у парафіі таксама, не-не-не, ідзі за мяне памолішся. У канцы канцоў памёрла жонка, памёр мужик, падыходзіць да брамы неба. Вось, святы Пётр кажа, не-не, ты стой тут, а яна за цябе таксама ўвойдзе. Так. І так, каб так таксама не было, да? Ну і пытанне адразу, хто можа гэты адпусты устанаўліваць. І тут кодэкс кажуць вельмі выразна, вось што толькі найвышэйшая касцёльная ўлада.
найвышэйшы касцёл это рымскі пантыфік і камуны дэлегуе, ну часцей за ўсё да кангрэгацыі, так звана пенітэнцыярыя апостальская, ёсць такая спецыяльны трыбунал, які датычыць усіх гэтых справ, якія знаходзяцца ва ўнутраных межах, то есть сакраменту споведзі, і нават самі якія рэчы там непрыемныя сакраментам споведзі выходзяць, гэтай справы разглядае, ну і, канешне, працуе над імі, якім чынам прадастаўляе святому айцу апостальская пенітэнцыярыя. І спецыяльны трыбунал, які толькі гэтымі справамі займаецца. Так, можа, доходзячыся, быў я адзін раз у гэтай установе, сапраўды, пасля ўсіх іншых кангрэгацый рымскіх і трыбуналаў, дзе там работа кіпіць, сапраўды, людзі ходзяць, кожны заявы, нешта трыбуналы, сігнатура і рымская рота, можа, некалі пра гэта ўсё прагаворым, это цікавыя рэчы. Вось, у пенітэнцыярыі ціха. Там толькі сядзіць адзін монсеньор, які выпісвае адпусты там, бо гэта справа сакраменту споведзі. Ага. Тут асоба не пабегаеш, таму што не пагаворыш пра гэта. Вось толькі такія вельмі абмежаваныя рэчы, то есть калі які адпусту взялі, да, можа там хто, дзе здрада таямніцы споведзі, можа дзе будзе, так вот што-небудзь. Вось такія справы сапраўды вельмі спакойны трыбунал. Ось, поэтому там ціха, спакойна. Ну, за 1000 гадоў трохі ўжо там гісторыя развівалася, бо, наколькі памятаю гісторыю, першы афіцыяльны адпуск быў дадзены ў 2019 годзе, у наступным годзе 1000годдзе святкуем. Вось, быў дадзены праз біскупа Панцюша з Арлес для пілігрымаў, якія прыбывалі да аббацтва Монтмёр. Вось. Па сутнасці святкуем 1000годдзе адпустаў. Так, так. І зараз, можа, калі ўжо перейдзем да канкрэтных адпустаў, якія касцёле ёсць, бо зноў-такі тое, што на пачатку казаў, часамі людзі чуюць, што некалі можна атрымаць адпуск, некалі не можна, а зараз убачым, што адпуск можна атрымоўваць нават кожны дзень, у некаторых справах такі людзі, можа, сабе не ўсведамляюць, што гэта можна зрабіць. Да? Вось, і толькі хто можа адпуст, скажем, набыць, калі я магу для сябе ты адпуст. Таксама ёсць пэўныя умовы. Казалі пра пэўных умовах. Напэўна, пробашчы нам пастаянна так гавораць, трэба быць у споведзі, да? Не абавязкова ў гэты дзень, як заўсёды, сёння першая пятніца, вось, у людзей наш такое ёсць, што 9 першых пятніц абходзіць, абавязкова ў першую пятніцу быць. У першы чацвер сядзіш, спавядаеш, нікога няма, у пятніцу ўсё ломіцца да споведзі, хаця можна паспавядацца ў чацвер. То есть галоўна быць у стане свячальнай ласкі, не награшыўшы. Прыняць святую камунію, памаліцца ў інтэнцыях святога айца. То есть не за яго, толькі ў тых інтэнцыях, у якіх ён моліцца. Вось. Ну і да гэтага, пасля будзем казаць, да пэўнага адпусту таксама далучана нейкае яшчэ патрабаванне. Што трэба зрабіць. Вось. Ну, але асноўныя рэчы гэтыя. Але акрамя гэтага, да, то есть понятно, што каб чалавек атрымаў адпуск, ён павінен быць ахрышчаны, ён таксама не павінен быць, ну, экскамунікаван, то есть не павінен знаходзіцца ў касцёльных пакараннях. Як бы там не было, то есть гэтыя рэчы павінны быць, і больш таго, чалавек павінен мець намер атрымаць адпуст. Да, то есть не толькі, напрыклад, пасля святой камуніі на ўрачыстасці адпустовай пробаш гаворыць, зараз памолімся ў інтэнцыях святога айца, ойче наш, вітай Марыя, хвала айцу. Ось, чалавек сядзіць, ну молімся, то молімся. Калі ён не мае свядомасці, што ён хоча атрымаць адпуст, то ён яго не атрымае. Ага. То есть чалавек павінен мець намер. Стан ласкі асвячальнай, іначе кажучы, быць пасля споведзі без цяжкага граху. Прыняць святую камунію. Ну, не быць пакараным кананічна. Не быць пакараным, памаліцца ў інтэнцыі святога айца і касцёла. Так, так. І мець намер атрымаць адпуст. І вось я хачу атрымаць гэты адпуст. А вось тут така прагучала прыняць святую камунію. Ці гэта заўсёды абавязковая умова? Ну, не заўсёды. Не заўсёды. Так, бо ёсць такія сітуацыі, калі, напрыклад, будзем казаць, з 1 па 8 лістапада, напрыклад, за наведванне могілак. Так. Ёсць таксама за спяванне гімну. Я чаму пытаюся, бо ў мяне такая сітуацыя была, і бабулі да мяне падыходзілі, кажа, ойченька, 30 кіламетраў да касцёла. Я, говорит, на могілках была, а да касцёла не дайду. Вось, і ў мяне такая, вось, я беспасрэдна сустрэўся з гэтым. Таму вось такое пытанне задаю. І маю надзею, што мы дойдзем тады вось да таго, каб патлумачыць, калі прымаць трэба святую камунію, як умова адпусту прыняцця, а калі не.
Так. Вось, я бы таксама прасіў. Напэўна, так. Святая камунія, зараз будзем казаць. Напэўна, калі ёсць удзел у святой мшы, то есть была споведь, чалавек прымае святую камунію. Это, рэчы, понятно, што калі я быў у споведзі, знаходжуся ў стане ласкі, і будучы ў касцёле на святой мшы не прымаю святую камунію, то гэта ненармальна. Не цалкам удзельнічаю так, у святой мшы. Это нешта ненармальнае. Так. То есть я пасля споведзі. Так вось, ёсць такія адпусты, якія можна атрымоўваць кожны дзень. Сапраўды, кожны дзень адпусты можна атрымоўваць. Але гэта мова аб частковых такіх адпустах. А поўных? А поўных, так. Вот, поўны адпуст, якое можна атрымаць кожны дзень. Якія гэта поўныя адпусты? Першы – гэта адарацыя найсвяцейшага сакраменту праз паўгадзіны. Калі чалавек на працягу дня паўгадзіны удзельнічаць у адарацыі найсвяцейшага сакраменту, выстаўлена ў манстранцы. Выстаўленага? Ну, тут як бы права агульна не гаворыць, проста гаворыць пра адарацыю. Мы гаворым пра выстаўленае. То ўсё ж такі, можа быць перад табернакулем, калі няма магчымасці, напэўна, але за адарацыю, паўгадзінную адарацыю, чалавек атрымоўвае поўны адпуст. Гэтага не ведаў. Так, вось, я пра гэта кажу, што ёсць многія, спісак адпусту даволі вялікі, і кажу, на жаль, многія людзі часта не ведаюць, што так можна. Святары многія не ведаюць. Святары многія не ведаюць, да. За паўгадзінны адпуст, так, можна атрымаць паўгадзінную адарацыю, можна атрымаць поўны адпуст, яго можна адзін раз у дзень. Так, то есть адзін раз у дзень, нельга там 3 гадзіны пасядзеў 6 адпустаў, не так это дело робіцца. Паўгадзіны адарацыі найсвяцейшага сакраменту можна атрымаць поўны адпуст, так? Вось калі менш чым паўгадзіны, адпуск толькі частковы. Калі толькі наведванне найсвяцейшага сакраменту, прыйсці, укленчыць, частковы адпуск, то, што мы казалі, да, то есть... І гэты адпуст можна, так як у агульных вось па такіх намерах, можна альбо за сябе, альбо за памерлых. Так. Калі будзе іншае, буду казаць, бо, напрыклад, усе гэтыя адпусты, большасць адпустаў, кроме аднаго, про які будем казаць, альбо за сябе, альбо за памерлых. Да? То есть, поэтому захвочваю наших радыёслухачоў памятаць аб гэтым. Паўгадзінная адарацыя. А святарам я вось узгадываю, што добра было бы у рамах пакуты за споведь таксама вызначаць, бо тут такая не толькі тады ўжо дараванне він было бы, але дараванне таксама гэтых вось наступстваў. Другі адпуст, які таксама пабожнае чытанне святога пісання на працягу паўгадзіны з належным шацункам для Божага слова і трактаваннем гэтага дзеяння як духоўнага чытання. Вось такое патрабаванне ёсць у выказе гэтых адпустаў. Паўгадзіны чытання. Шкада, няма вось алоўка, я бы сабе занатаваў, якія пакуты бы, як што даваць. У інтэрнэце можа знайсці. Вось. Паўгадзіны чытання святога пісання з належным трактаваннем, да, то есть і трактаваннем гэта і з пашаны да Божага слова, чытаннем як духоўнае чытанне, да, то есть, тут, конечно, гэта такія умовы ідуць. Я спадзяюся, што кожны вернік заўсёды святое пісанне чытае з належным трактаваннем да Божага слова, з належным шацункам, але здараецца ўсякае. Можа, да, там святое пісанне, да, каб мы это памяталі. Да? Адзін мне казаў, чытаю стары запавет, пад яго добра засыпаю. О, так тоже можа быць, да? Але пры тых самых умовах за кожнаразовае чытанне святога пісання, але калі меншы час, не паўгадзіны, 10-15 хвілін, 5 хвілін, адпуст частковы. То есть поўны адпуст за гэта сама. Вось. Далей, трэцяе, за крыжовую дарогу, за адпраўленне крыжовай дарогі. Таксама ёсць поўны адпуст, але тут ёсць умовы. Вот першая умова, гэта трэба рабіць у месцы, дзе ёсць закладзена крыжовая дарога, да, то есть калі ёсць стацыі крыжовай дарогі, адзначаны, паказаны, да, то есть тут уже, напрыклад, асвечаны, праўне ўстаноўлены, скажем, да, то есть это может быть касцёл, гэта может быть пляц, гэта может быть нейкая кальварыя, як у нас у Мядзелі, напрыклад, да, то есть нейкае месца, дзе канкрэтна ёсць устаноўлена гэта малітва крыжовай дарогі, да. То, што чалавек можа дома маліцца, можа маліцца, заўсёды толькі за гэта не будзе адпусту поўнага, да. То есть это вось. І трэба разважаць муку Пана Езуса. Да, то есть не просто чытаць, першая стацыя такая-то, другая такая-то. То есть разважанне мукі Пана Езуса. Трэцяя умова – пераходзіць ад стацыі да стацыі.
Да, то есть такие, Не стоячы. Да, то есть, Няма магчымасці ў хаце, як мне кажуць, я дарогу крыжовую прайшла, села ў ложак, адчыніла малітоўнік, прачытала ўсё, гэта я прайшла шлях крыжовы. Але таксама уставадаўцы касцёльны гавораць, калі няма магчымасці ўсім пераходзіць, хопіць, каб толькі той, хто вядзе крыжовую дарогу, пераходзіў. Часамі ў касцёла так ёсць, калі многа людзей, невялічкі касцёл, ідзе там, напрыклад, міністрант з крыжам, бо святар ідзе, то есть Альбо святар стаіць пры мікрафоне, а ідзе пераходзіць. То есть каб нехта пераходзіў. руху, каб быў. Каб нейкі рух быў. У ідэале добра, каб усе пераходзілі, вось, ну, але калі нету, калі святар, або, напрыклад, таксама можа быць, што пераходзіць такі міністрант з крыжам. На жаль, мы тут так дарогу крыжовую мелі, але пераходзіць не было як у нас тутай па студыі. Тут сядзелі ўсе навакол. Адпусту не атрымалі. Адпусту не атрымалі. Поўнага. Вось. Калі адзін з тых умоў не выканана, то адпуст зноў-такі частковы. Да, то есть тады ў нейкіх. Вось. Далей. Наступны адпуск – гэта за адмаўленне часткі ружанца. То есть 5 таямнічак. Так? У касцёле, публічнай капліцы, у сям'і, альбо ў законнай супольнасці і альбо ў нейкім там у публічным сабранні вернікаў. Да? А ў Радыё Марыя? Таксама. А так публічнае сабранне вернікаў? То есть яшчэ касцёл, капліца, сям'я, законная супольнасць, вось, ну і нейкае публічнае сабранне вернікаў. Але яшчэ якія да гэта умовы ёсць. Першае, трэба адгаварыць 5 десяткаў ружан, 5 таямнічак ружанца адразу, то есть без перапынкаў. Вось. Таксама да малітвы уснай трэба дадаць разважанне. Павінны быць разважанні. Вось, і таксама пры публічным разважанні ружанца трэба называць адмаўленыя таямніцы. Першая таямніца з мёртвых паўстання Ісуса Хрыста. Інакш так, як мы чынім у 13 гадзін, дарагія нашы радыёслухачы. Вось таму за такое адмаўленне ружанца ёсць поўны адпуст. Да? Толькі то, што мы казалі, чалавек павінен мець свядомасць, што ён ёсць. Да? То есть, поэтому после этого ружанца можно помолиться еще в интенции Святого Яйца. Как отрымать отпуск. Да? Понятно, что святую коммунию мы тут уже, як порадует, например, збираемся, або у законной супольнасці, може, не заўсёды есть магчымасць, да? Так. Принять святую коммунию, але, калі приходим на святую мшу сёння, завтра, ближайшую неделю, это як бы ўсё разом лічыцца, да? Поэтому гэта справа. Але вось такое пытанне, пасля малітвы ці перад, бо мы зазвычай, калі молімся ружанец, то я нават кажу, памолімся ў інтэнцыях Святога Яйца і за касцёл паўсюдны. Ну, гэта такі тут павінна... Традыцыя, да, але павінна гэта быць... То есть, гэта павінна быць. Ну, звычайна гэта пасля робіцца. Ну, там ужо як будзе. Так само пасля крыжовай дарогі звычайна пасля робіцца. Ну, так. Там ужо гэта не настолькі важнае патрабаванне. Але важна, каб яно было. Так, важна, каб яно было. Да, то есть гэтыя 4 адпусты, да, адарацыя на свяцейшае сакраменту, чытанне святога пісання, крыжовая дарога і ружанец, гэтыя адпусты можна атрымоўваць кожны дзень. Па аднаму разу. Ахвяруючы альбо за сябе, альбо за памерлых. Альбо за памерлых. Да? Вось гэтыя 4 адпусты. То есть кожны дзень, кожны з нас можа атрымаць 4 адпусты, за каго-нибудь іх ахвяраваць. Гэта вялікая ласка. Наступныя адпусты, якія можна атрымаць у нейкія конкретные дни. Да, и тут касцёл таксама дае нам гэтую ласку. Першае, на Новы год, 1 студзеня, за пабожнае, публічнае адгаворванне або спяванне гімну «Вені Крэатар», «Прыдзі стварыцель Дух Святы», вось, да, 1 студзеня і ва ўрачыстасць паслання Святога Духа. Да, то есть, калі ў гэтыя дні, альбо 1 студзеня на пачатак Новага года, альбо в урачыстасць паслання Святога Духа, пабожнае адмаўленне або спяванне гэтага гімну поўнасцю, не 3 куплецікі, як звычайна робяць, поўнасцю, да, за гэта ёсць таксама поўны адпуст. Але таксама з узупэўненнем гэтай малітвы за Святога Яйца і касцёл. Конечно, гэта заўсёды павінна быць. Да? То есть конкретные дзеянні, молиться за Святого Яйца ёсць заўсёды. Споведь павінна, то есть чалавек павінен знаходзіцца ў стане ласкі, споведь і святая камунія, да. Гэта 1 студзеня трэба быць у касцёле. З паслання Святога Духа тут уже няма іншай магчымасці, да? Але заўсёды трэба яшчэ памаліцца ў інтэнцыі Святога Яйца. То есть гэтыя умовы агульныя, ад іх нікуды мы не дзенемся, не? Але вось канкрэтна у гэты дзень 1 студзеня з паслання Духа Святога, вось трэба гэтае публічнае адмаўленне гімна «Вені Крэатар», «Прыдзі стварыцель Дух Святы». Вось. Далей,
ёсць такая малітва, вось я, гэта трэба малітоўніка шукаць, вось гэта пабожнае адмаўленне пасля прыняцця святой камуніі прад образам пана Езуса укрыжаванага у каждую пятніцу Вялікага посту. Да? Напэўна, эту малітву можна знайсці ў інтэрнэце, яшчэ кажучы, у малітоўніках ці ў інтэрнэце, напэўна, ёсць. Вось, ну, але гэту малітву я, соромно сказаць, не ведаю. Я так, ну, я занадта... Вось я занадта ввогуле... Эксцігіо, па лаціне. Не ведаю. Нейкая Так малітва. само. Трэба, напэўна, калі пашукаць нешта, напэўна, знойдзецца. Вось, ну, але... Трэба наш вось секцыю па перакладу літургічных Так. тэкстаў падключыць, няхай тлумачаць. Так, напэўна. Вось. Гэта другая малітва. Трэцяя, так, у Вялікі чацвер і ў урачыстасць Божага цела за пабожнае урачыстае адмаўленне гэтага гімна тантум эрго сакраменту перад велічным сакраментам. Да? У Вялікі чацвер гэта звычайна робіцца пры перанясенні пана Езуса ў цямніцу. Таксама Божае цела пасля заканчэння працэсіі, то есть гэтая песня альбо адмаўленне гэтай, оно ёсць тантум Поўнае. Ну, гэта два куплетика перед велічным сакраментом. Бо тое, што мы спяваем, гэта толькі два... Пан Велінго Глоріоза, так званы, выхваляе язык нястомны. Так? Але іменно гэтыя два астатнія куплеты перед велічным сакраментам. Да? Ва ўрачыстасць Божага цела і ў Вялікі чацвер. Да? Наступная рэч за пабожны удзел і ўцалаванне крыжа ў Вялікую пятніцу. Удзел у гэтым набажэнстве адарацыі крыжа і пабожнае ўцалаванне крыжа ў Вялікую пятніцу. Тут і. То есть мало ў Вялікую пятніцу просто прыйсці ў касцёл пастаяць, як пачынаецца чарга вялікая, цалаваць крыж, сабрацца дамоў пайсці, бо доўга адпусту не будзе. Да? То есть удзел і адарацыя і ўцалаванне крыжа абавязкова павінна быць. Да? Далей, наступная рэч, выказванне абяцанняў дадзеных пры святым хросце. За гэта калі? У пасхальную вігілію і у гадавіну свайго хросту. Пасхальная вігілія, то зразумела, а вось з гадавінай хроста... У многіх можа быць праблема. Вось таму падчас хросту заўсёды кажу людзям, памятайце гэты дзень. Святы Айцец Францішак казаў, што гэта момант твайго нараджэння для неба. Так. Памятайце гэты дзень, момант твайго нараджэння да неба, і ў гадавіну хросту кожны з нас можа атрымаць поўны адпуст за адмаўленне гэтых абяцанняў дадзеных пры хросце. Да? Гэта можна зрабіць прыватна, гэта можна зрабіць публічна, бо ў пасхальную вігілію заўсёды публічна робіцца. У гадавіну хросту можна прыватна зрабіць, але адпуст можна таксама атрымаць і ахвяраваць. То есть гэта рэч таксама вельмі важная. Вось, ва ўрачыстасць Найсвяцейшага сэрца пана Езуса за публічнае адмаўленне акту узнагароджвання Езу Найслодшы. Не у Езу Найслодшы адкупіць чалавечага роду, не гэты, ёсць іншы. Вот, вельмі часта з гэтым таксама праблемы. Так, вельмі часта людзі будуць не гэты, не то, што мы чытаем акт пасвячэння чалавечага роду сэрцу Езуса, да, толькі менавіта акт вынаграджэння, акт падзякі пану Езусу. Да? Ён ёсць у малітоўнічках, толькі не пераплыць гэтай малітвы. Да? Бо менавіта за яе ёсць магчымасць атрымання поўнага адпусту. У іншыя дні за гэту малітву частковы адпуст. Так? Наступны за пабожнае пацалаванне прадмету рэлігійнага культу. Крыжыка, абразіка, ружанца, скаплерыка, якія былі пасвечаныя папам ці біскупам, вось, ва ўрачыстасць святых апосталаў Петра і Паўла, і пры гэтым трэба адмовіць вызнанне веры. Вось гэта, вось гэта я здзіўлены, кажучы, правда. То есть, калі ёсць нейкі рэлігійны прадмет, абразік, крыжык, медальёнчык, шкаплер, што-небудзь. Ой, шкада, што я 2 тыдні таму назад не ведаў. Я бы то набраў склепік і да біскупа нашага. Вось, асвечаны папам ці біскупам ва ўрачыстасць святых апосталаў Петра і Паўла. А вось гэта, ну і у такім можна атрымаць поўны адпуст, але трэба ж адмовіць вызнанне веры ў гэтым. Але гэта кожны дзень можна тады атрымаць? Не, ва ўрачыстасць апосталаў Петра і Паўла.
Стоп, я так понял, асвячэнне? Не. А ў цалаванні? Мы кажам пра адпуст, які можна атрымаць у пэўны дзень. Разумею. То есть цяпер на працягу года можна збіраць рэлігійныя прадметы, да? І вось разумею, я зразумеў так, што уцалаваць вось гэта, которые біскупы асвяцяць 29-го. Я думаю, што біскупы 29-го толькі рабілі, што асвячалі. Поэтому не, урачыста святых. Разумею. То толькі гэтай справы можна было. Да? І вось далей то, што мы казалі, вось публічнае адмаўленне акта пасвячэння чалавечага роду сэрцу пана Езуса ва ўрачыстасць Хрыстава адразу свету. Уезу наймілейшы адкупіць чалавечага роду. Тое, што мы пасля літані звычайна чытаем. Вось гэту малітву ва ўрачыстасць Езуса Хрыста валадара свету астатняя нядзеля літургічнага года. Да, то есть там было выручыцца сэрца пана Езуса уезу найслодшы, а тут менавіта акт пасвячэння чалавечага роду. То есть гэтыя рэчы, напэўна, трэба таксама помніць. І наступная рэч – гэта пабожнае наведванне могілак і малітва за памерлых, хаця бы толькі ў мыслі ад 1 до 8 лістапада, і гэты адпуст можна ахвяраваць толькі за памерлых. Толькі за памерлых. Толькі за памерлых. Вось это адзін адпуст, які можна ахвяраваць толькі за памерлых. То есть можна кожны дзень з 1 па 8 лістапада наведваць могілкі, маліцца за памерлых і ахвяраваць за іх святых. І цяпер пытанне аднаго памерлага ці... За аднаго. За аднаго памерлага. Кожны дзень за аднаго. Можна за розных, вось, але кожны дзень за аднаго памерлага. Няма магчымасці агульнікова... Такога з адпустам няма, да? Далей, але таксама 2 лістапада ёсць яшчэ адзін адпуст, пабожнае наведванне касцёла і капліцы і адмаўленне малітва «Ойче наш» і веры ў Бога, вось, які тоже можна ахвяраць за памерлых. Да, то есть 2 лістапада можна пайти на могілкі памаліцца за памерлых, адзін адпуст за некага ахвяраваць, і таксама знаходзячыся ў касцёле, можна таксама памаліцца за памерлых і зноў ахвяраваць адпуст за іншага памерлага. Касцёл дае такую ласку. Далей, зноў-такі вяртаючыся да Новага года, толькі ўжо 31 снежня, за публічнае адмаўленне гімна «Цябе, Бога, праслаўляем» Тэдэум ёсць таксама поўны адпуст з падзякай Богу за атрыманыя ласкі на працягу года. Зазвычай ёсць у парафіях набажэнства на заканчэнне года. І трэба сказаць, што за гэта ёсць таксама поўны адпуст. Касцёл дае гэтую ласку. То есть 31-го Тэдэум, 1-го вені крэатур і 2 адпуста ёсць. Мне гэта трэба выдрукаваць сабе. Так, напэўна. І не думаю, што не толькі мне, але большасці святарам, якія маюць вось дачыненне да парафіяльных розных спраў, праводзяць душпастарства, варта таксама сабе гэта ўсё мець, раздрукаваць, пільнаваць, глядзець і пераказваць гэтую магчымасць людзям, вернікам, з якімі яны маюць вось дачыненне ў сваіх парафіях. Наступнае. За прыняцце першай святой камуніі або за пабожны удзел у цырымоніі першай святой камуніі. Гэта таксама ёсць поўны адпуст. То есть тыя, хто ўдзельнічаюць бацькі, хросныя, знаёмыя, калі мы ўдзельнічаем у цырымоніі першай святой камуніі, за гэта таксама можна атрымаць поўны адпуст. Наступная справа – гэта удзел у святой мшы прыміцыйнай. То есть і сам ксёндз неапрэсбітэр, які цэлебруе сваю першую святую мшу, і усе вернікі, якія знаходзяцца на гэтай святой мшы, могуць атрымаць поўны адпуст. Толькі тут трэба звярнуць увагу на тое, што вельмі часта імшымі прыміцыйнымі святар адпраўляе першыя полгода, а можа год. Адпуст датычыць толькі першай. Толькі першай святой мшы, напрыклад, суботу пасвяцілі, у нядзелю першая святая мша, там у роднай парафіі ці дзе, толькі на першай святой. Ну, а па сутнасці першую святую мшу вельмі часта справуе разам з біскупам. Ну, это менавіта, понятно, тут уже трошки, можа, то, што называецца скрут мыслёвы, да, скажем, але перша, якую сам цэлебруе, якую самастойна цэлебруе, то есть не мша пасвячэння, да, то есть гэта, але апостольская пенітенцыярыя, калі расказваю, быў, можна ў яе папрасіць яшчэ на некалькі святых іншых прыміцыйных так званых, каб яна таксама дала гэтую ласку. То есть з моцы права чалавека у нас былі пасвячэнні 23 чэрвеня, 24 адпраўляюць прыміцыю на прэзбітары, там з моцы права яны могуць і яны, і ўсе ўдзельнікі атрымаць поўны адпуст.
Калі яны яшчэ хочуць прыміцца там дзе-нибудь у адной, другой, трэцяй парафіі, можна папрасіць апостальскую пенітэнцыярыю, і яна гэтую ласку звычайна дае. Там трэба сказаць, дзе, калі, а которой гадзіне будзе святая мша адпраўлена, і пенітэнцыярыя гэтую ласку звычайна дае. Але на першае толькі святой мшы, бо вельмі часта здараецца, што месяц-два ездзіш, усе першыя, усе прыміцы, усе падарункі даруць, а адпусту-то няма. Ну так. Вось. Да? Далей. Таксама поўны адпуст ёсць за ўдзел ва ўрачыстым эўхарыстычным набажэнстве, якое адбываецца на заканчэнне эўхарыстычнага кангрэсу. Ось, ёсць такія мерапрыемствы ў касцёле, як эўхарыстычны кангрэс, і той, хто ўдзельнічае ў мерапрыемствах на заканчэнне гэтага кангрэсу, ён таксама можа атрымаць поўны адпуст. Наступнае, за ўдзел у рэкалекцыях па меншай меры, якія трываюць 3 дні. За ўдзел у трохдзённых рэкалекцыях таксама ёсць поўны адпуст. Таксама ёсць адпуст за пабожны ўдзел у некалькі навуках місійных і ва ўрачыстым заканчэнню місіі на парафіі. Бо, напэўна, радыёслухачы нашы ведаюць, што ёсць рэкалекцыі ў парафіях, нас традыцыйна адбываюцца на Вялікім посце, часамі яшчэ на адвент, часамі нейкія іншыя рэкалекцыі ёсць, але ёсць таксама місіі, якія касцёл заахвочвае на парафіях праводзіць там раз у 10, 15, 20 гадоў, якія аднаўлялі нашу веру. Дык вось за ўдзел і місіі звычайна даўжэй трываюць, чым рэкалекцыі. Калі рэкалекцыі 3 дні, то місіі тыдзень па меншай меры. Вось, і за ўдзел у некалькіх, права не гаворыць колькі канкрэтна, у некалькіх місійных навуках, і на заканчэнне таксама можна атрымаць поўны адпуст. Таксама адпуст можна атрымаць за удзел і за прыняцце, пабожнае прыняцце папскага благаслаўлення Урбі et Орбі, гораду і свету. Святы Отец, які ўдзяляе ва ўрачыстасць Божага нараджэння, таксама в ўрачыстасць з мёртвых паўстання Пана, таксама пры сваім выбары і гэтак далей. І гэта набажэнства можа, гэтае благаслаўленне можна таксама атрымаць з дапамогай сродкаў масавай інфармацыі. Тэлебачанне, радыё, інтэрнэт, то есть усё дзейнічае. Поэтому, але не ў запісе. Не ў запісе. Ось, усё дзейнічае. Калі ёсць трансляцыя, ось, тады адразу можа это благаслаўленне атрымаць. Да? Таксама поўны адпуст можна атрымаць пры наведванні адной з 4 рымскіх базілік, 4 вялікія базілікі, калі ва ўрачыстасць апекуна базілікі, напрыклад, Ян на Лутаране, ва ўрачыстасць нараджэння Яна Хрысціцеля, вось, у кожнае абавязковае свята, так, альбо раз у год у давольным дні, калі вернік там бывае. То есть, напрыклад, я паехаў у Рым, тут нейкіх урачыстасцяў няма, але калі я зайду ў адну з тых вялікіх базілік рымскіх, захачу ў гэты дзень прыняць, там, атрымаць адпуст, я могу гэта зрабіць. Але раз у год уже тады, у нейкі дзень, да? Далей, таксама за ўдзел у набажэнствах у касцёле стацыйных у Рыме. Ёсць так званая практыка стацыйных касцёлаў. Напрыклад, у Вялікім посце кожны дзень рымская дыецэзія вызначае нейкі касцёл, які будзе стацыйным. Там. Это звычайна старыя рымскія касцёлы, там адбываюцца спецыяльныя набажэнствы. Вось, і за ўдзел у гэтых набажэнствах, у гэтых касцёлах таксама можна атрымаць поўны адпуст. Таксама поўны адпуст можна атрымаць падчас пастырскай візітацыі біскупа, за ўдзел у набажэнстве падчас пастырскай візітацыі біскупа. То есть, мы ведаем, на парафіях ёсць такое мерапрыемства, можа не заўсёды для пробашчай прыемнае, бо трэба на ўсё рыхтаваць. Трэба будзе зарганізаваць пастырскую візітацыю біскупа да нашага радыё. На жаль, тут біскуп павінен візітаваць парафію, на якой вы знаходзіцеся, і парафію ўжо і ў межах гэтай візітацыі парафіяльнай, бо права канечнае біскуп прадпісвае візітаваць парафіі, і таксама тыя арганізацыі каталіцкіх, якія знаходзяцца на тэрыторыі парафіі. Таму, калі у парафіі святых апостолаў Петра і Павла, святого Евгения де Мезино будзе візітацыя, то яшчэ гадоў, напэўна, 3-4 пройдзе, тады біскупа, напэўна, наведа і радыё Марыя. Дай Божа. Вось. Таксама отпуск можна атрымаць за наведванне парафіяльнага касцёла ў дзень тытулярнага свята і ў дзень 2 жніўня. А 2 жніўня Маці Божа Анёльская, так званы отпуск парціюнкулі. Агульны. Агульны, так? То есть па сутнасці першы отпуск дадзены ўсім. Так, вось гэта па сутнасці адтуль традыцыя пашла гэта, не? Але, то есть кожны касцёл мае свой тытул.
напрыклад, катедра імянай свяцейшай панны Марыі 12 верасня, да? Касцёл святых апостолаў там Петра і Павла, напрыклад, 29 чэрвеня і так далей. Кожная святыня, кожны парафіяльны касцёл, менавіта парафіяльны касцёл, дзе гаворка, мае гэты тытул, і вось ва ўрачыстасць гэтага тытула і таксама 2 жніўня, это ва ўсім свеце, ва ўсіх касцёлах можна трымаць гэты адпуст. Але галоўнага апякуна, галоўнай назвы, бо вельмі часта бывае так званы, другі назвы, напрыклад, Найсвяцейшай Троіцы на Залатой Горкі і Святога Роха, кажуць. Праблема ў тым, што павінна быць адна назва, назва дадзена пры кансакрацыі. Поэтому... А людзі больш Святога Роха ведаюць, ніж Найсвяцейшай Троіцы. Это праблема. І большае свята пробач робіць на Святога Роха, ніж на Найсвяцейшай Троіцы. І гэта праблема, якую трэба вырашаць. Ага. Праз курыю альбо праз апостальскую пенітэнцыярыю, бо касцёл быў кансакраваны пад нейкім канкрэтным тытулам. Пасля кансакрацыі гэты тытул змяніць нельга. І менавіта ў урачыстасць гэтага тытула ёсць адпуст. Вось. Поэтому тут надо ўжо пробашчы павінны гэту справу задбаць, бо гэта справа вельмі паважная. Дарагія пробашчы, звяртаемся да вас, каб вы памяталі пра гэта. Бо, як кажа тут ксёндз Дмітрый, гэта сапраўды вельмі паважная справа на ўзроўні... Падман, Васіль, калі мы скажем, што ёсць адпуст, а адпусту няма. Это падман просто, не? Можна, пробаш сам часамі не ведае, вось, канешне, гэта там ужо, вось, але гэтых рэчаў трэба пільнаваць. Таксама адпуск ёсць за наведванне касцёла, якім адбываецца сінод дэцызіяльны. Вось. Таксама адпуск ёсць за пабожнае наведванне касцёла альбо алтара ў дзень яго кансакрацыі. Да, то есть, калі адбываецца кансакрацыя касцёла ці алтара, ці капліцы часамі адбываецца, цяпер ужо не гаворыць слова кансакрацыя, дедыкацыя гаворыцца, асвячэнне алтару. То есть, у дзень гэтага, калі асвячаецца касцёл або алтар, то гэта таксама ёсць адпуст. Таксама за пабожнае наведванне касцёла або законнай капліцы ў дзень свята залажыцеля закону. Да, напрыклад, калі это касцёл францішканаў, то ў дзень 4 красавіка, кастрычніка, перапрашаю, да, у гэты дзень таксама можна, то есть у дзень заснавальніка гэтага закону, да якога належыць вось гэты касцёл ці кляштар. Да? То есть гэтыя асноўныя рэчы, гэтыя асноўныя адпусты, якія касцёл не асноўныя, просто это спіс адпустаў, якія касцёл дае поўных адпустаў. Сапраўды вельмі шмат. Вось. Частковыя зноў такі. Прабачце, што такую вайду, можа, мы частковыя перакладзем трохі на пазней, бо ў сувязі з тым, што мы так хутка праляцелі, што з часам у нас ужо вельмі складана і праблематычна, бо часу папросту няма. Вось. Дай Божа, дарагія нашы радыёслухачы, калі вы чуеце вось нас, слухаеце нас, вы маглі скарыстаць з гэтых вось адпустаў, якія сёння, пра якія нам сёння распавёў ксёндз Дмітрый Пухальскі. Калі у вас будуць нейкія пытанні, калі ласка, захвочваем вас тэлефанаваць да нас, маю надзею, што наступную пятніцу мы яшчэ працягнем размову, бо, як бачым, часу мала, а матэрыялу шмат. Так. І вельмі шмат матэрыялу, аб якога нават я, ввогуле я нават не здагадваўся, не толькі не ведаў, але нават не здагадваўся. Таму сапраўды тэма вельмі цікавая і вельмі патрэбная і вельмі важная, і мне здаецца, што патрэбна таксама нашым святарам гэтую тэму вельмі добра і абгрунтавана так пазнаць і вывучыць таксама. Таму заахвочваю таксама святароў далучацца вось да гэтай нашай праграмы. А цяпер хацеў бы падзякаваць шаноўнаму ксяндзу Дмітрыю вось за гэтыя навіны, за гэтую інфармацыю і развітацца з ім да наступнага раза. Пахвалёны Езус Христос. Зрабі крок да Бога. Слухай Радыё Марыя.